Праславныя ўвернікі вось ліпеня ўспмінаць святых Пятра і Ффіронню. Князь давы і яго жонка Ефрасіння правілі на пачатку 13га стагоддзя ў мураме. Старымі яны прынялі пострых з імем Пятра і феронні. Паавяданні пра іх жыццё пра любоў вернасць сталі вяршыняй старажытна-русскай літаратуры 16 стагоддзя. Сарква праслаўляе Петра-феўронню як цудатворцаў яны заступнікі шлюбу сям'і. Невыпадкова маладым часта доацьць абраз менавіта Петра і февронні і нягледзячы на тое, што зараз пост у магілёўскім загсе распісваюцца больш за 80 пар.